Скончыць рамонт меліся 1 сакавіка, але ў выніку нават амаль не пачыналі. 9 дошак на столі ды пара рэек на вокны. Вось і ўсё, што кіраўніцтва сельгасгаспадаркі Стрыгава зрабіла для шматдзетнай маці Нелі Дзідковскай, якая працуе тут даяркаю. Одна стеночка. Я не отоплю одной стеночкой в мороз комнату. Драматычнасць жа сітуацыі ў тым, што пакуль умовы жытла жанчыны не палепшацца, служба апекі не верне ёй дзяцей, якіх адабрала аж на снежні. Калі адрамантуюць будынак па вуліцы Паўночнай у вёсцы Тэўлі Кобрынскага раёну. З гэтым пытаннем мы звярнуліся да кіраўніцтва сельгасгаспадаркі, але адказу не пачулі. Ну подождите, ну чего вы? Не надо меня снимать. Ну вы же на комиссии. Чего не надо снимать? Вы что, вы как вампира чеснока. Скажите, как с Нелли Дзідковской обстоят дела? Сделали вы ремонт, обещанный к 1 марта? Не сказаў нічога сэнсоўнага Белсату і кіраўнік сельгасгаспадаркі. Что вы хотели? Мы хотим узнать по поводу Нелли Дзідковской. Не, вы не закрывайтесь. Мы дали вам официальный ответ. Нет, мы хотим поехать проверить, что вы сделали. Официальный ответ тут до 1 марта сделают. Калі ж намаганні кіраўнікоў гаспадаркі, а з імі і чыноўнікаў будуць такімі і надалей, то відавочна, што ні хаты, ні сваіх 4 дзяцей Неля увогуле можа не ўбачыць. Зусім нядаўна жанчына даведалася, што старшыня сельсавету Інна Кузняцова уводзіла яе ў зман, кажучы, што Неля не мае права на пасведчанне шматдзетнай маці. Гэта б прыспешыла развязанне праблемаў сям'і. Мне говорили, что мне не положено удостоверение многодетной матери, так как я ранее была лишена родительских прав. Оказывается, мне оно положено, и я получила бы это удостоверение многодетной матери и стала бы на очередь на льготную квартиру, или же получила бы средства на реконструкцию своего старого жилья. У тое, што ўлады ёй дапамогуць, Неля Дзідковская не верыць. Невялічкі рамонт у сваей цяперашняй хаце яна зрабіла сама. Але ці хопіць жанчыне сілаў і сродкаў на тое, каб значна палепшыць жыллёвыя ўмовы? І ці дачакаецца яна сустрэчы з дзецьмі? Сергей Пятрухін, Белсат.